Евангелие паводле Мацвея. Калі мінуў шабат, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Яго тут няма, ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, пабачце месца, дзе быў пакладзены. Ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос і апярэджвае вас у Галілеі. Там яго убачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю, яны пабеглі паведаміць вучням ягоным. А Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады Езус сказаў ім: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне убачаць».